Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. Похваленый Иисус Христос, вітаю вас, наши дорогие радиослухачи. И сегодня, як кожную пятницу, сустракаемся с ксяндзом Дмитрием Пухальским дзеля таго, каб разам супольна пазнаваць, дасведчваць таксама гэтыя таямніцы права кананічнага, кодексу права кананічнага. І сёння будзе далейшы працяг нашага разважання на тэму правы і абавязкі вернікаў. Похваленый Иисус Христос. Навеки вечны. Амен. І сапраўды мы працягваем нашу гаворку аб правах і абавязках менавіта ўсіх вернікаў. А вось, бо мы ў першай перадачы, якая датычыла гэтай менавіта другой кнігі, казалі, ёсць трошкі падзел, верныя свецкія, духоўныя асобы таксама з'яўляюцца вернікамі. Вось, і цяпер мы гаворым пра правы і абавязкі ўсіх вернікаў. Дык вось, сёння найперш мы пачынаем нашу гаворку з канону 215, які, напэўна, таксама мае значэнне для многіх нашых радыёслухачоў. Аб чым гаворыць гэты канон? Гаворыць аб тым, што вернікі маюць поўнае права свабодна засноўваць і ўзначальваць асацыяцыі, накіраваны на мэты любові і міласэрнасці або на садзейнічанне хрысціянскаму пакліканню ў свеце, а таксама збірацца разам для дасягнення гэтых мэтаў. Вось это ўжо справа сапраўды такая, можа, не настолькі відавочная, тыя правы абавязкі, які мы казалі ў мінулай перадачы. Нагадаю, это было там абавязак захоўваць супольнасць з касцёлам, права атрымаць дапамогу перадусім у сакраментах, нейкія іншыя рэчы, якія, скажем так, відавочныя для большасці вернікаў. Тут бачым, што ўжо права гаворыць аб тым, што вернікі маюць поўнае права засноўваць, узначальваць і ўдзельнічаць у нейкіх рухах, асацыяцыях, якія накіраваны на мэты любові і міласэрнасці або на садзейнічанне хрысціянскаму пакліканню ў свеце. Да? І такіх, скажем, рухаў у касцёле таксама ёсць даволі многа. Пачынаючы, можа, звычайны рух «Жывы ружанец», маргарыткі, нейкія іншыя, таксама рухі «Святло жыццё» і гэтак далей, гэтак далей. А вось такое пытанне, ці гэтыя рукі нейкім чынам павінны быць таксама зацверджаны ў касцёле, нейкім чынам арганізаваны таксама, мець нейкія свае ўласныя статуты, не ведаю, быць можа, свае нейкія правы, якія былі бы зацверджаны і на якім узроўні, дзеля таго, каб гэтыя вернікі ввогуле маглі арганізоўваць і ўдзельнічаць у гэтым. Вось, тут пра гэта будзем казаць трошкі пазней, таму што ёсць розныя, ёсць тыя рухі асацыяцыі публічныя, ёсць прыватныя. Вось, гэты канон пакуль што гаворыць, што вернікі маюць права. Маюць права збірацца для нейкіх спраў, якія садзейнічаюць узрастанню хрысціянскага паклікання. І гэта не мае папросту, скажем так, гаворка не ідзе пра тыя рухі і тыя асацыяцыі, тыя вось нейкія чынам грамадскія. І пра іх таксама. Просто для такіх рухаў, напрыклад, калі мы гаворым на, напрыклад, нейкі рух «Святло жыццё», які многі ведаюць, там хатні касцёл, гэта рухі зацверджаныя касцёльнай уладай. Ну, яны ў касцёле, але вось калі гэта не ў касцёле. Напрыклад, могуць людзі збірацца разам, не ведаю, каб збірацца разам, 5 бабулек збіралася, прыгатавалі абед, накармілі бедных людзей. Гэта таксама нейкі рух. Таксама нейкая асацыяцыя вернікаў. Ну так, але, напрыклад, ёсць рух, які займаецца чыста, скажем, вязаннем. Калі гэта, для чаго гэта вязанне будзе? Бо тут гавораць гэтыя рухі ці асацыяцыі накіраваныя на мэты любові і міласэрнасці або на садзейнічанне хрысціянскага паклікання ў свеце. Любоў да сябе. Можа быць, любоў да сябе, звязаць рукавічкі, варышкі, не ведаю, дзеткам аддаць. Недавно ў інтэрнэце бачыў такі ролик, недзе там у Расіі, бабулька ўжо ў старэйшым узросце, і нейкія рэчы вяжуць і носяць дзецям у дзіцячы домік, напрыклад. Таксама такія могуць быць. І такія рухі, канешне, не патрабуюць зацверджэння кампетэнтнай улады. Понятно, што кожны чалавек можа такія рэчы рабіць спакойна. Але што важна, для гэтага, таго, каб арганізаваць такі рух, які па сваю рух ці асацыяцыю, па-рознаму, ці таварыства это можа называцца, тое, што садзейнічае вось гэтаму, які маюць сваёй мэтай нейкія мэты любові і міласэрнасці, альбо садзейнічанне хрысціянскаму пакліканню ў свеце, на само заснаванне не патрэбны дазвол ніякай, скажем, касцёльнай улады. Па сутнасці, не трэба пайці да свайго ксяндза-пробашча, пытацца, ці можам мы разам раздаваць суп бедным людзям на перакростку.
Да? Это уже там могут быть іншыя пытанні. Это может быть, так, так. это уже іншая справа. Вось. Але, напрыклад, варышкі вязаць, ці што-нибудь іншае рабіць. Справы любові, міласэрнасці, садзейнічання хрысціянскаму паклікану. Ну, бо па сутнасці гэта з'яўляецца выкананнем таго наказу, які Езус сказаў: Так. ідзіце, абвяшчайце Евангелие. Альбо ведаю, напрыклад, моя знаёмая, якая збірае нейкія рэчы ў сябе на працы перад святым Божага нараджэння, ці перад 1 верасня, ці перад нейкімі іншымі святамі, збіраюць сваім калектывам на працы нейкія рэчы і ахвяруюць іх у дзіцячы дом. Таксама у пэўным сэнсе гэта вось асацыяцыі, яны у чым сэнс гэтага канона, яны на таго, каб рабіць добрыя справы, не трэба прасіць нічый дазвол. Так, скажем. Калі ўжо пасля гаворым аб нейкай структуры арганізавана, ці это нейкі рух у касцёле, там, канешне, патрэбны статуты, там патрэбны святар, які гэтым займаецца, калі ты можаш, калі это рэгулярная нейкая справа. Там ужо патрабаванні ёсць, можа, да гэтага дойдзем у сваім часе, хаця, шчыра кажучы, это такая тэма даволі юрыдычна, скажем так, строгая и нудная. Я вось пробую пробиться праз гэтую справу з радыё Марыя. Ведаю. Поэтому и кажу, тут, можа, не ўсім будзе гэта цікава, бо сапраўды справ ёсць вельмі много такі тонкасцяў, на якія, можа, усім, усе не павінны, можа, в гэтым, скажем так, добра разбірацца. Да усім і не патрэбна будзе ўлазіць у гэта ўсё. Так, у гэта ўсё ўлазіць. Але, то, аб чым варта сказаць у гэтым каноне, што хрысціяне маюць права не толькі індывідуальна дзейнічаць, так, для дасягнення нейкіх мэтаў, звязаных папросту з добром, але таксама аб'ядноўваюцца ў нейкія групы, ў нейкія асацыяцыі, ў нейкія таварыствы для дасягнення такіх мэтаў. Ксёндз Дмітрый, я толькі задам такое пытанне, быць можа, яно не кранаецца беспасрэдна кананічнага права, яно больш пастаральнае пытанне, але таксама кранаецца менавіта вось гэтага, што мы цяпер сказалі. Бо вельмі часта у нашай практыцы, скажем так, супольнага пражывання быцця з нашымі братамі праваслаўнымі сустракаўся з такой рэч'ю, што вельмі часта людзі дзеля таго, каб нешта учыніць, вось нешта зрабіць, прасілі так званага благаслаўлення свайго пастыра. І вельмі часта вось слова благаслаўлення было успрымана і разумета таксама як дазвол. Дык вось, наколькі я разумею, калі мы гаворым пра наш каталіцкі касцёл, слова благаслаўлення тутай таксама добра было бы атрымаць, толькі што гэта благаслаўленне няма магчымасці разумець як дазвол. Гэта зусім іншае. Так, зусім іншая справа. Благаслаўленне на добрую справу, напрыклад, да? У парафіі, напрыклад, пачынае дзейнасць, напрыклад, Карытас. Парафіяльны, які пакуль не гаворым, што як арганізацыя зарэгістраваная і так далей, проста парафіяне, людзі прыносяць нейкія свае рэчы, можа, якія ўжо былі ва ўжытку. Вось, напрыклад, хочуць ахвяраваць беднай частцы парафіі. Калі ласка, гэта можна зрабіць, так. То есть это добра, напэўна, у такой справе, калі это робіцца на тэрыторыі парафіі, скажем так, цяжка было б, каб пробаш пра гэта не ведаў, да? Можна сказаць тым сэнсе, што пробаш благаслаўляе, да, на гэтую справу, але па сутнасці людзі самі па сабе могуць это рабіць, да? То есть тут не патрэбна у благаслаўленым сэнсе як дазвол, як бы без дазволу пробашча гэта будзе несапраўдным, альбо будзе грахом, бо яшчэ невядома чым будзе. Не ў гэтым справа, да? То есть вернікі свабодным чынам могуць аб'ядноўвацца ў такія групы для... І вось гэты канон менавіта аб гэтым гаворыць. Так, менавіта гаворыць. І далей, як бы працяг гэтага канона, але з адным такім удакладненнем. Усе вернікі, паколькі яны ўдзельнічаюць у місіі касцёла, маюць права, згодна са статусам пазіцыі кожнага, садзейнічаць апостальскай дзейнасці касцёла, а падтрымліваць свае пачынаннямі. Это разумела. Аднак ніякае з гэтых пачынанняў не можа называць сябе каталіцкім, калі на гэта не будзе згоды кампетэнтнай касцёльнай улады. І вось гэта ўжо рэч, сапраўды, якая патрабуе патлумачыць, бо часта сустракаецца такая справа. Напрыклад, можна, нехта будзе пячы каталіцкія дранікі, напрыклад, скажа, да? 5 каталічак сабралося, надралі бульбы, так, і будзем зараз пячы дранікі называем каталіцкімі дранікамі, да? Альбо што-нибудь іншае, каталіцкія шкарпэткі будзем вязаць, альбо што-нибудь яшчэ рабіць каталіцкае. Не, шкарпэты каталікоў, бо іх носяць каталікі. Можна і так. Вось. Поэтому, але сама назва каталіцкі, пасколькі звязана з касцёлам, кажучы, сённяшняй мовай зарэзервавана для касцёла
да, які меў уласнае, і поэтому словом каталіцкім можа называць толькі тое, што мае адпаведны дазвол кампетэнтнай альбо згода кампетэнтнай касцёльнай улады. Да? Можа быць нейкі каталіцкі рух. Нейкія людзі могуць сабрацца, Каталіцкая моладзь. каталіцкая моладзь, напрыклад. Але пры парафіі, калі яна ёсць, няма магчымасці назваць каталіцкай. Так. Вось так яно. Понятно, што моладзі, мы так у Моладзь парафіяльная. Моладзь парафіяльная, мы гаворым моладзь каталіцкая, скажем так. Але юрыс факты З самога з моцы права, па сутнасці, на гэта патрэбна згода біскупа, кампетэнтнай касцёльнай улады, калі дакладна гаварыць юрыдычнымі тэрмінамі. Канешне, вось, напэўна, на тое, каб моладзь назваць каталіцкай, кожны біскуп будзе двумя рукамі і нагамі за. Тут праблем у гэтых няма. Іншая справа, калі пачынаюцца нейкія рухі, калі пачынаюць сябе называць каталіцкім, па сутнасці нічога з касцёлам супольнага не маючы. А людзі ў гэтым вельмі часта не зусім разбіраюцца. Вось поэтому касцёл гэта пільнуе гэта назвы каталіцкі. Можна назваць каталіцкім рухам нават добрыя справы. Нават часамі добрая справа. Зноў-такі апека, часцей за ўсё справы харытатыўныя, апека над хворымі, нейкія прытулкі. Але ў свеце ёсць практыка, што першае, лепшае кожны называе сябе каталіцкім, бо тады больш даверу дае. Напрыклад, каталіцкі сайт, бо у Беларусі гэта мы сустракаем. Так, гэта існуе. Бо каталіцкі сайт, пытанне, хто яго. Калі мы гаворым пра афіцыйны сайт нашай канферэнцыі біскупаў, понятна, што там дазвол ёсць. Бо сама кампетэнтная ўлада заклала яго. Таксама, што ты ж сайт у дыяцэзіі. Паасобна. Так. А калі гэта асоба залажыла і назвала сабе... На гэта не мае права. На гэта патрэбна згода кампетэнтнай касцёльнай улады. Нават тады, калі, напрыклад, дзяржава дазваляе ўжываць у назве гэта... Дзяржава, тут мы гаворым пра кананічнае права. То есть дзяржава такую назву зарэгістраваць можа. І дзяржава, па сутнасці, можа зарэгістраваць любую назву, каталіцкі, не каталіцкі, там фірма Хрыста Валадара, што-нибудь такое, можа дзяржава зарэгістраваць, то есть з боку дзяржаўнага права. Тут можа не быць ніякіх праблем. Але з боку касцёльнага права, то есть калі мы ўжо кажам той самы каталіцкі сайт, каб ён быў каталіцкі, скажем, правамерна, на гэта патрабуецца згода кампетэнтнай касцёльнай улады. І цяпер, калі мы гаворым пра кампетэнтную ўладу, гэта маецца на ўвазе канферэнцыя біскупаў ці біскуп? Залежыць, аб чым ідзе гаворка. Калі нешта робіцца на ўзроўні дэцызіяльным, то часцей за ўсё тое, што права называе ардынарый, то значыць, грубо кажучы, біскуп, не буду ўжо у тонкасці ўлазіць, чым біскуп адрозніваецца ад ардынарыя, дэцызіяльны біскуп ад ардынарыя, скажем так. Але часцей за ўсё, у 99% выпадкаў, это проста біскуп. Каб людзям у галавах не мучыць, біскуп. Калі гэта датычыць справы, напрыклад, у Беларусі, агульнанацыянальнай справы, якая мае дачыненне на ўсю Беларусь, часцей за ўсё таксама з тонкасцямі, з пэўнымі ёсць, але гэта канферэнцыя біскупаў будзе. Часамі некаторыя рэчы, напрыклад, можа быць так, што канферэнцыя біскупаў прымае рашэнне, але пасля кожны біскуп у сваёй дыяцэзіі павінен яшчэ раз гэта выдаць асобным указам. Легалізаваць. Чаму? Таму што канферэнцыя біскупаў у такім сцісла юрыдычным сэнсе не мае заканадаўчай улады. Яны такі орган, які збірае ўсіх біскупаў, часамі некаторыя рашэнні могуць прыняць, якія маюць абавязковы характар. У бліжэйшым нумары Аве Марыя будзе пра гэта вельмі добра распісана. Будзе такі артыкул, там якія рашэнні, як прымаецца. Реклама для Аве Марыя. Реклама для Аве Марыя, сапраўды, бо наша канферэнцыя біскупаў азначае свой 20-годдзе сёлета, і поэтому у сувязі з гэтым такі з'явіцца артыкул. Поэтому, хто цікавіцца, можна будзе пачытаць. Але часцей за ўсё мы, канешне, можна казаць, калі это арганізацыя альбо нейкая асацыяцыя хоча мець такі памер міжнародны, тады трэба звяртацца да апостальскай сталіцы. Яна будзе кампетэнтнай уладай. Напрыклад, калі говорим каталіцкая радыё Марыя, напрыклад, у сэнсе радыё, якое дзейнічае ва ўсім свеце, там ужо без зацвярджэння кампетэнтнай касцёльнай улады, то есть адпаведнай кангрэгацыі рымскай курыі, без туды ўжо без гэтага. Тут акурат няма такого праблемы і клопату ў сувязі з тым, што радыё Марыя не з'яўляецца каталіцкім. Так. Але я кажу так, напрыклад, калі было, поэтому я ўжо слова напрыклад. То есть у любым выпадку, калі
у назве нейкага руху, арганізацыі, таварыства, супольнасці прысутнічае назва каталіцкі, нават хай это робіць найлепшы католік, найбольш пабожны, які кожны дзень на святой імшы рэгулярна, для таго, каб і ён шчыра гэта робіць. Сапраўды шчыра хоча зрабіць каталіцкае нешта у добрай інтэнцыі. Для таго, каб гэтую справу назваць каталіцкай, патрэбна адпаведна дазволу кампетэнтнай касцёльнай улады. Дзякую шчыра. Далей. Вернікі, якія менавіта праз хрост пакліканыя жыць згодна з евангелічнай дактрынай, маюць права на хрысціянскае выхаванне, праз якое яны павінны адпаведна падрыхтавацца для дасягнення сталасці чалавечай асобы, а разам з тым і да пазнання таямніцы збаўлення жыцця згоднага з ёй. І вось тут адкрываецца чарговае права да хрысціянскага выхавання. Что это такое? Ну вось сижу Что і так такое? думаю, Что такое нешта не магу хрысціянскае зразумець. выхаванне? Что такое Ну бо хрысціянскае? Як права вы думаеце? аднаго вельмі часта нейкім чынам аблігуе другога да абавязку. І калі мы гаворым, што чалавек мае права да хрысціянскага абавязку, то вельмі часта выхавання, прабачце, мае права да хрысціянскага выхавання, то гэта значыць нейкім чынам аблігатаруе святара да абавязку выхоўваць альбо бацькоў выхоўваць гэтага чалавека. Па-першае, гэта вельмі добра з маральнага пункту гледжання. Права аднаго нараджае абавязак іншага. Тут ужо гэтым не паспрачаешся. З гэтым з пункту гледжання тэалогіі маральнай, конечно. Калі мы гаворым пра права кананічнае, тут, канешне, гаворка ідзе не толькі аб бацьках, і не толькі, можа, аб ксяндзу пробашчы. Хаця у іншых месцах кананічнага права гаворыцца, што перадусім бацькі адказны за выхаванне сваіх дзяцей, а калі говорим пра адукацыю, то пробашчы павінны таксама клапаціцца аб тым, каб яго вернікі атрымлівалі адпаведнае хрысціянскае выхаванне. Але аб чым тут гаворка ідзе таксама? Што значыць мець права на хрысціянскае выхаванне? Ну, бо тут только педагогіка ўжо ўлазіць. Можа педагогіка ўлазіць. Але па сутнасці дзіця, калі нараджаецца, калі пачынае гэты працэс выхавання, вернікі маюць права, каб яно было хрысціянскае. То есть іншымі словамі, па сутнасці у Беларусі, на жаль, што пакуль можа ёсць магчымасць, можа не ў поўнай ступені, да? Але ў многіх краінах Еўропы, нават не толькі ў Еўропе, у многіх краінах свету ёсць такое паняцце каталіцкія школы, каталіцкія універсітэты, касцёльныя універсітэты. Можа, некалі дойдзем да таго, каб розніцу паміж гэтым сказаць, чым розніцаюцца касцёльныя ад каталіцкіх. То есть такія інстытуты, дзе чалавек выхоўваецца, але яны і маюць тую назву каталіцкі, якія даюць хрысціянскае выхаванне. У нас, Беларусь на сённяшні дзень такіх школ, універсітэтаў няма каталіцкіх, але тым не менш пры парафіі тое, што ёсць, тое выхаванне хрысціянскае, якое мы можам даць, мы павінны старацца это даць. Пачынаючы ад бацькоў, якія маюць абавязак хрысціянскае выхаванне сваіх дзяцей, таксама і катэхізацыя пры парафіі, таксама вельмі важны элемент з'яўляецца не толькі выхаванне, но ўся фармацыя. Бо можа так часта, калі паглядзець на жыццё нашых парафій, можа, на жаль, трэба сказаць, ёсць падрыхтоўка да першай святой камуніі, часамі пасля святой камуніі, студэнцкая моладзь, так, яшчэ трошкі, а людзі жэняцца, выходзяць замуж, і па сутнасці, на жаль, вельмі мала. Няма выхавання хрысціянскіх сем'яў. Я так хачу, вельмі мала, не хожу, зусім няма. Зараз там будуць рэкалекцыі, часамі нешта ёсць, нейкія сужэнскія рухі. Але гэта сужэнскі рух, ён не каталіцкі. Скажем так. Поэтому кажу так, хаця бы нешта, каля касцёла крутыцца. І так бывае, так? Хаця ёсць, скажем, і рухі, але, на жаль, гэтага немнога, то есть, па сутнасці. І там, калі чалавек, скажем, як называем кулкі ружанцовыя, то есть, уже людзі старэйшыя вельмі часта ў гэтыя рухі аб'ядноўваюцца. Калі можа казаць пра фармацыю, хай будзе ў старэйшых людзей. Але вось людзі ў самым такім узросце, скажем так, ад 30 до 60, па сутнасці, сапраўды, у нас немнога гэтага. Скажу так, дыпламатычна немного робіцца для каталіцкага выхавання. Не занятыя, як цяпер папулярна казаць у дзяржаве. То есть не занятыя у
касцёле, можна і так, Так. сказаць. Поэтому, але канон гаворыць аб тым, што яны на гэта маюць права. Але не абавязак. Маюць права, так, маюць права, тут ужо не абавязак. Абавязак выхаваць сваіх дзяцей, это ўжо іншая справа, абавязак выхаваць, але вернікі маюць права на хрысціянскае выхаванне. Да? Далей, наступная справа. Тыя, хто займаецца святымі навукамі, тэалогіі, па сутнасці, карыстаюцца справядлівай свабодай даследавання і маюць права разважліва адкрываць сваё меркаванне ў справах, знаўцамі якіх яны з'яўляюцца, захоўваючы пры гэтым належную пашану да настаўніцкага інстытута касцёла. Такі канон таксама ёсць. Тут і мне адразу энцыкліка Фідес et Ratio згадваецца. Там гэта ўсё вельмі дакладна, па паліцах Па пальцах раскладзена. раскладзен, ты можа як мараліст уж пару слоў чым Александр скажаш на гэту тэму. Ну так, бо справа ў тым, што кожны з тых, хто пазнае Пана Бога, мае права, якое знаходзіцца ў самім чалавеку, вось, засноўваючыся на так званым натуральным праве пазнання самого Бога. Пазнання пры дапамозе тых прылад, якія чалавек мае ў гэтым моманце, вось, і адносне тых, скажам, пазнанняў, якія ён таксама мае. Але тут трэба заўсёды браць пад увагу, што чалавек сам па сабе не мае неамыльнасці. І спаглядаць на настаўніцкі ўрад касцёла ён мае абавязак таксама дзеля таго, каб нейкім чынам мець магчымасць верыфікацыі пазнанай праўдай з аб'яўлёнай праўдай, дэпазіт які знаходзіцца менавіта ў касцёле. Вельмі добра сказана, па сутнасці тое самае, што гаворыць права. Да? То есть, канешне, той, хто займаецца святымі навукамі, тэалогіяй, пазнаннем Бога, як кажуць маралісты, так? Права гаворыць канкрэтна святымі навукамі, вось, да, это можа быць тэалогія, ну, часцей тэалогія, розныя галіны тэалогіі, чи это маральная, фундаментальная, дагматычная і так далей. Вось, яны маюць права, па-першае, карыстаюцца свабодай даследавання, калі мы гаворым пра навуковую працу, і таксама маюць вось это права адкрываць сваё меркаванне, аднак аглядаючыся на навучанне касцёла. Да? Ну, то есть іншымі справамі. Можа, конечно, нехта дайсці ў сваіх разважаннях, напрыклад, да нейкай ерасі, да, што Маці Божа не была безаганна зачатая, без граху першароднага, напрыклад. Можа да гэтага дайсці, бо там нешта яму здавалася, і нейкімі сваімі метадамі дайшоў, аднак, што Маці Божа не была безаганна зачатая, і он зараз пра гэта будзе ўсім казаць. Стоп. Гэта ўжо называецца ерась, таму што дагмат аб безаганным зачацці Маці Божа існуе. Так? Альбо нейкая іншая, скажем так, дойдзе да супярэчлівасці нейкай іншай праўду, якой трэба верыць верай Божай каталіцкай, напрыклад, так? То есть гэта ўсё ж такі, так, чалавек мае права, але аглядаючыся на настаўніцкі інстытут касцёла, касцёл як мае той дэпазіт веры, як вы сказалі, да, які сапраўды павінен перадавацца аднаму. Тым больш, што адно з трох крыніц, вось, з якіх карыстаецца той, хто пазнае тэалогію, гэта таксама настаўніцкі ўрад касцёла. Вучэнне беспасрэдна. Бо святое пісанне адна з крыніц, традыцыя другая і настаўніцкі ўрад касцёла. Вось тры рэчы, якія ў касцёле ёсць у поўным сэнсе. Так. Наступная справа. Усе вернікі карыстаюцца правам, каб быць вольнымі ад усялякага прымусу у выбары свайго жыццёвага статуса. Як бы гэта вось бацькам патлумачыць адносне дзяцей, якія хацяць ісці ў семінарыю, хацяць уступіць у ордэн, а бацькі крычаць не. Часамі так, часамі наадварот. Ага, наадварот я занадта... Часамі дзеці не хочуць, але мама ці бабуля часцей. Бабуля часцей за ўсё. Ты ж такой ксяндзочак добры будзеш. Добры ксяндзочак і гэтак далей. Вось. Тут, конечно, трэба аб гэтым памятаць. Тут наогул, калі... Альбо хутчэй замуж, бо дурнее дзяўчына. Альбо так. Тут трэба пра гэта помніць. Да? Тут наогул не толькі гэтых, яшчэ у кодексе вельмі многа спраў, якія гавораць, што па сутнасці любы акт у касцёле, юрыдычны, не толькі, калі ён зроблены пад прымусам, не сапраўдны. Да? То есть, поэтому, напрыклад, калі мы гаворым аб ёсць справы размаўляльня, калі ўжо аб несапраўднасці сужэнства,
Та, то есть, калі яно было зроблена пад прымусам, то есть, калі чалавек не свабодна выбраў сабе то Знешнім, унутраным знешнім, прымусам. там ужо розныя справы ёсць, там падман ёсць, таксама у пэўным сэнсе прымус, то есть, падман выкліканы для таго, каб чалавек ўсё ж такі Так. выбраў тое, што некаму хочацца, а не то, што мне Але тут так хочацца. уже недахоп свядомасці поўна. Так, тут уже дахоп волі, тут уже ёсць, это уже там Інше. амаль 10 канонаў, там усе яны гавораць аб нейкіх, так скажем так, недахопах волі, то есть або гэта вось акта волі выбраць таго ці іншага чалавека сабе ў сужонкі, дуже іншая справа. Таксама, хоць вельмі рэдка здараюцца ў касцёльных судах справы аб несапраўднасці святарскага пасвячэння. Рэдка гэта здараецца. Паўтаруся, мы некалі пра гэта казалі, таму што ўсё-такі, калі да сужэнства, скажам, можа і прымусілі, да, там адразу ўзялі, тут ёсць семінарыя, і кожны піша заяву ў семінары, потым заяву, каб сутанну далі, каб лектарат удзялілі, акалітат удзялілі, каб кандыдатуру, калі законнік яшчэ і шлюбы, і ў кожны заяў пішацца, што свабодна і добравольна хачу служыць Богу і касцёлу. Поэтому, калі нехта пасля 10 гадоў пісання тых заяў кожны год гаворыць, што пасля яго прымусілі, тут ужо паўстае кепская, а можа быць кепская веда папросту мовы і перапісываў у свайго курсовага. А вось гэта ўжо трэба даказаць. Да? Поэтому, кажу, этих справ, сапраўды, немного. Але факт застаецца фактам. Факт застаецца фактам, што кожны вернік карыстаецца правам выбраць сабе свабодны жыццёвы статус. Это не толькі можа быць сужэнства ці святарства, можа быць самотнае жыццё. Але гэта кранаецца жыццёвага статусу ці выбары, напрыклад, звычайныя рэчы, куды пайсці вучыцца ці яшчэ нешта? Права гаворыць пра жыццёвы статус. То есть менавіта пра статус. Пра статус, то значыць... Асобы духоўнай, законнай, светскай і так далей. Ужо куды пайсці вучыцца, то ўжо з касцёла, можа, не столькі маем супольна, хаця таксама не ў семінарію. У семінарію. Это тады ўжо звязана з выбарам жыццёвага статусу ўсё ж такі. Так. Я іду ў семінарію не проста павучыцца, бо для гэтага ёсць іншыя. А хто ж яго ведае, чаго ён пашоў у семінарыю? Часамі папытаешся, кажа, не ведаю, вось пакліканне ў мяне такое, вось пайсці ў семінарыю. Што праўда, як казаў наш духоўны айцец, у семінарыі нехта можа мець пакліканне да святарства, некаторыя да семінарыі. Можа, некаму патрэбна быць годзік, 2-3 ў семінарыі, каб проста стаць больш дарослым. Можа і такое. Мы не ведаем, што пан Бог для кожнага выдумаў, поэтому тут ужо это ўжо ягоная справа. Наступная справа таксама вельмі важная ў касцёле і вельмі добра, каб мы пра гэта памяталі, а менавіта, што нікому не дазволена без законных падстаў парушаць добрае імя таго, хто ім валодае, і парушаць права кожнай асобы да аховы яе інтымнага ўласнага жыцця. Вельмі часта у касцёл таксама супольнасць людзей вельмі многа здараецца таго, што мы любім, што называецца паплеткаваць адно аб другім, так? Нехта нешта бачыў ці не бачыў, праўда, неправда, нехта нешта чуў, вось агенцтва АБС сказала, і гэтак далей. Да? Але тут аб чым варта помніць, што нікому не дазволена без законных падстаў парушаць добрае імя чалавека. Да? Што значыць без законных падстаў? Канешне, я, нават калі нешта пра чалавека ведаю, не маю права пра гэта казаць. Напрыклад, так, можа, працуючы ў курыі, ведаеш многа розных спраў. Там шмат. Понятно. Што, і пра людзей, пра... Цяпер не даказаць таямніцы споведзі, бо ўсё ж такі таямніца споведзі абсалютная, понятно. Што... Зразумела, тут вельмі часта звычайныя такія справы, якія юрыдычныя выходзяць. Штодзённая справа. Напрыклад, якія справы проста выходзяць пра чалавека, розныя справы бываюць, але чалавек мае добрае імя. Так, і я не маю права гэта добрае імя чалавека парушаць. Акрамя законныя падставы. Што значыць законныя падставы? Той закон, які, скажем, накладае абавязак гэтыя справы парушыць. Напрыклад. Альбо, напрыклад, ёсць праслухоўванне ў судзе. Касцёльным судзе таксама. Ёсць, розныя справы могуць быць, асабліва справы, якімі займаецца кангрэгацыя, гэтак далей, да? Веравучэнне. Справы могуць быць вельмі паважныя. Понятна тады, калі я ўжо праслухоўваю чалавека, скажам, альбо я выступаю як сведка, альбо як, можа, ісцец, або як адказчык у судовым працэсе, канешне, я павінен пра гэта сказаць. Якімі справы, скажем так, не былі б непрыемнымі. Да? Але без законных падстаў гэта рабіць не магу.
Магу не аб кім казаць дрэнна. І больш таго, парушаць права кожнай асобы да аховы і інтымнага ўласнага жыцця. Да, то есть ёсць пэўныя рэчы, тут уже вельмі моцна кананічнае права, но перасякаецца з іншым правам і дзяржаўным правам часцей за ўсё, і наогул з правам чалавека, да кожны мае права да гэтага прыватнага жыцця. Вось прыватнага, і мне вельмі важна, каб нашыя радыёслухачы зразумелі, што справа інтымнасць гэта не азначае сексуальнасць. Не, так. Інтымнага жыцця менавіта прыватнага жыцця. Вот у гэтым значэнні, канешне. Ну, сексуальна таксама. Не, ну яна ж з'яўляецца часткай так, інтымнага так, толькі. Частка інтымнага таксама, то есть, конечно, нельга сказаць, што так можна наогул пра іншага чалавека, ну, нават як бы нам казалася, што мы маем рацыю 50 разоў, можам яе мець сапраўды. Так? Вось, недавно таксама была такая сітуацыя, прайшла у одной з парафій жанчына, якая, ну, вот так вот пачала свайго мужа расказваць, які ён благі. Вось, кажу, адкуль пра гэта ведаеце? А я яго тэлефон мабільны залезла. І там оттуда прачытала розныя рэчы, убачыла, што трэба, што не трэба. Не маем мы на гэта права. Нават самы блізкі ці дзеці да бацькоў, ці бацькі да дзяцей, ну, понятно, дзеці там могуць быць розныя інтэнцыі, калі чалавек уж дарослы. Мы не маем права гэта. То есть мы не маем права парушыць вось гэта жыццё, прыватнае жыццё чалавека. Нават калі гэта сужанцы? Ну, бо тут такая справа ўваходзіць досыць паважная адносін паміж людзьмі, будаванне супольнага жыцця, бо там ж кажуць, што няма ўжо аднаго, ёсць, што няма двое ўжо, што ўжо адно. Па сутнасці, калі, напрыклад, гаворыць, мы калісьці на маральным праве такое вось разбіралі праблему, ці будзе грахом тады, калі жонка возьме грошы ў мужика без ягонай згоды, без нават што ён не ведае. І нам мараліста проста сказаў, што граху няма, бо яна па сутнасці ўзяла свае грошы. Свае, але тэлефон калі прачытала. Ну, а гэта яе тэлефон. Не, это не яе. Не, як это не яе, калі гэта ўсё разам. Ну, не разам, это разам. Ну, опять же, я с моралистом тут спрачацца не буду. Право гаворыць так, а не інакш. Ну, разумею. Не маем права парушаць прыватнае жыццё іншага чалавека. Нават не гледзячы на тое, што яны сужанцы. Так, неважна, кім для мяне з'яўляецца. Да, это іншы чалавек. Я павінен яго шанаваць. Павінен шанаваць яго годнасць. Ну, нават часамі шанаваць яго выбар. Нават часамі, калі ты выбар грахоўны, ну, што зробіш? Та іншы чалавек нічого не можа зрабіць. Да. Вось. Далей. Наступны вернікі могуць на законных падставах адстойваць і згодна з правам абараняць у кампетэнтным касцёльным судзе тыя правы, якімі яны карыстаюцца ў касцёле. Па сутнасці, вернікі маюць права, іншымі словамі, звярнуцца ў касцёльны суд. Наколькі я ведаю, у нас часцей за ўсё звяртаюцца менавіта толькі з клопатам вось пра сужанства. Так, 99,9%. Так, это узнанне прызнанне несапраўднасці сужанства. А можна нейкім чынам тут пашырыць, з якімі яшчэ справамі можна было бы вось звяртацца ў гэты суд? Можа, лепей не буду звяртацца. Так это ж не клопат, гэта ж ксяндзу Кірылу Бардонову будзе справ больш. Не для мяне, па сутнасці. І для мяне таксама. Не, сапраўды, заўсёды, калі мы кажам пра касцёльны суд, і нават калі мы возьмем 7-ю кнігу, якая кажуць пра працэсуальнае права ў касцёле, заўсёды там праве, ну, не кажу, што ў кожным каноне вельмі часта паўтараецца, што наколькі гэта магчыма, трэба суддзя заўсёды павінен размаўляць з бакамі, каб яны дайшлі да супакойнага паразумення справы. Каб справу да суда не даводзілі. Бо суд это заўсёды ўжо суд. Это ўжо заўсёды нешта там. Не, ну зразумела, только што з чым, бо вельмі часта людзі папросту нават да мяне на католік-бай пішуць нейкія дзіўныя справы, дзіўныя рэчы, аб якіх я нават не ведаю, як параіць ім, да каго звярнуцца. Вось, бо некія напружанні ёсць у касцёле паміж імі і пробашамі. Я не ведаю, ці яны маюць права, ці не маюць права. Ці можа ім папросту... Звычайна ўсё ж такі, калі паміж людзьмі і пробашамі, звычайна да ардынарыя звяртаюцца да біскупа. Чаму то, па сутнасці, у касцёле няма такого раздзялення ўлады, як у дзяржаве, да, судовая, заканадаўчая і выканальная. Ўсё яна сканцэнтравана ў біскупа. І суд касцёльны, па сутнасці, дзейнічае ад імя біскупа.
Ну, разумею, толькі што яны могуць тады параіць, вось што ідзіце да біскупа, бо я Не, часцей за ўсё лепей да біскупа ісці. адразу. Так, калі ж біскуп вырашыў, што трэба ў суд, ну тады ўжо адправіць у суд. Вось, але ўсё ж такі, ну, звычайна, такія ўсе пытанні таксама ведаю, пра якія кажуць, нам таксама звоняць, ну, часцей за ўсё біскуп, альбо дапаможны біскуп, часамі на мяне скідваюць. Ну, я Ну, так гэта ўжо суд. Это ўжо амаль што суд, так. Ну, але часта не праводзіш працэс у такім поўным Не. слова. Ну, просто некаторую справу трэба, ну, таксама ёсць людзі... Бо большая справ і так вырашаецца пры звычайнай размове. Так, при размове вырашаецца, вось поэтому, ну, по-рознаму это ўсё бывае, поэтому, можа, нема сэнсу пра гэта. Часцей за ўсё справы звязаны з незапраўднасцю сужэнства. Далей. Вернікі, калі кампетэнтная ўлада пакліча іх у суд, маюць таксама права, каб іх судзілі згодна з прадпісаннямі права, якія ўжываюцца згодна з прынцыпам справядлівасці. Это тое самае, што ёсць у дзяржаўным праве. То есть, калі мяне выклікаюць у суд у якасці адказчыка або асобу, якую падазраюць у здзяйсненні злачынства кананічнага, і не толькі кананічнага, вось я маю права, каб мяне судзілі па законах. Да, каб не просто так, што ах, ты такі-сякі, зрабіў тое сёе, зараз прыдумаю, што б з табой зрабіць. Не, ну дастаткова папросту ўзяць маральнае права і юрыдычнае права, і вельмі часта гэта две розныя рэчы. Так, конечно, две абсолютно розныя рэчы. Бо па маральнаму праву часамі укрыжаваць трэба. Часамі, да, касцёльнае, ну, касцёльнае часамі, а яшчэ калі дзяржаўнае да гэта прыплесці, то там наогул тры розныя галіны права і перасекаюцца, ну, вельмі невялічкім кружочку па сутнасці, калі мы пра гэта будзем казаць, так? Вернікі таксама маюць права, каб на іх не накладана кананічных пакаранняў, да? Апрача, што толькі ў выпадках прадугледжаных правам. А вось тут не занадта разумею. Вось, аб чым тут ідзе гаворка, да? Касцёла ёсць канкрэтныя сітуацыі, да, калі трэба, ну, выкарыстоўваць канкрэтнае пакаранне. Значит, за нейкае злачынства ёсць канкрэтнае пакаранне. Наколькі я памятаю, у касцёле гэта так: суспенса, інтэрдыкт, і што там яшчэ можа быць? Экскамуніка. Это цэнзуры, так званыя. А цэнзуры. А яшчэ ёсць такое пакаранне, это пакаранне выпраўленчае, скажем так, а яшчэ пакаранне адкупленчае, да? То есть пакаранне, напрыклад, можа быць забарона займаць нейкія пасады, забарона пражываць, альбо наадварот наказ пражываць у нейкім месцы, альбо пазбаўленне тытулаў, годнасцяў, альбо, напрыклад, пазбаўленне нейкіх правоў можа быць таксама. Тут пакаранне могуць розныя ў касцёле. Вось, толькі сам факт, што я, калі нават дайшло да таго, што справа ідзе ў суд, я павінен быць пакараны толькі тымі пакараннямі, якія за гэта прадугледжвае права касцёльнае. Напрыклад, калі святар здраджвае таямніцу споведзі, за то ёсць канкрэтнае пакаранне. Ну, ёсць, накладаецца з моцы самога права. Вось, калі гэта там яшчэ выходзіць на знешні, скажем так, форум, то гэта тут цяпер кангрэгацыя займаецца і так далей. Але за гэта пакаранне няма выдалення з духоўнага стану, напрыклад. То есть, напрыклад, калі святар здрадзіў таямніцу споведзі, так, яго караюць экскамунікай, але яго не могуць выдаліць з духоўнага стану за гэта. Так? Ён не можа перастаць быць святаром. Не можа перастаць. І больш таго, суд не можа такое рашэнне вынесці ў прынцыпе. Так? За іншыя, напрыклад, справы, калі это прафанацыя свяцейшага сакрамента, калі, не дай Божа, з нейкімі сексуальнымі справамі. Гэта кранаецца духавенства, але калі возьмем, напрыклад, звычайнага чалавека, вось. Ну, напрыклад, звычайны чалавек, пад што можа? Ну, саграшыў, напрыклад, праз тое, што ачарніў святара некага. Напрыклад, таксама падаў, альбо так, як мы кажам, ну, ачарніў святара, так? Залежыць, чаго это датычыць. Да? Ёсць, калі звычайнае ачарненне святара, так, там ідзе гаворка ў каноне справядлівае пакаранне. Справядлівае пакаранне такое паняцце. Ўжо рознае можа быць. Ужо рознае можа быць. Але, напрыклад, калі гаворка ідзе нейкі прымус у адносінах да біскупа. Зрабіў, не ведаю, там, пабіў біскупа, там, не ведаю, зняволіў біскупа, там, як у заложнікі ўзяў біскупа, ці што-нибудь такого, біскупа менавіта. Ужо пра папу не гавору, пра папу, там, ну, тоже ж біскуп. Тож, але не пра папу ёсць, пра рымская пантыфіка, там іншае пакаранне. Тут ёсць, напрыклад, для свецкіх, это інтэрдыкт.
для духовных суспенса, для светскіх інтэрдыктаў. Да? То есть пэўнае пакаранне. Але за гэта, напрыклад, светскую асобу нельга, не ведаю, там пазбавіць магчымасці там пражываць і прыязджаць, напрыклад, біскупа некага горада, там зрабіў на ім фізічны прымус, так? Яму нельга, напрыклад, забараніць прыязджаць у гэты горад. То есть конкретны інтэрдыкт, то есть одно пакаранне, нельга да яго дабаўляць іншае, якіх няма у праве. Значит, калі за прымус фізічного адносіна да біскупа ёсць інтэрдыкт, то это значит толькі інтэрдыкт. Що? Ніякіх іншых так званых адкупленчых, да, то есть там ці прымушаць, каб ён біскупу купіў новую мітру, ці пастарал, так, ці каб паехаў у ты гор, не можам гэта. У пілігрымку пайшоў так. У Рым, ці там. Гэта ўжо ў рамках споведзі, споведнік ужо там можа накладаць пакуты, якія хоча. Але калі мы говорим пра знешняе парушэнне права, да, то есть пра знешняе пакаранне у адносінах да злачынства, тады ўжо то есть павінен быць каран толькі ў тых выпадках прадугледжаных правам. Да, то есть, напрыклад, яшчэ то есть за гэтыя канкрэтныя сітуацыі, за якія права карае канкрэтнымі рэчамі. Да? Але, напрыклад, калі вернік, што можа часта бывае, абзаве свайго пробашча недобрым словам, напрыклад, дурак скажа. Скажа, дурак, добра. Абзаве? Можа, праўду скажа? Вось, да? Але за гэта няма пакарання. Вернік можа быць толькі ў выпадках прадугледжаных правам. Бо калі святара, то гэта павінна быць з ненавісці да веры і гэтак далей, і то там справядлівае пакаранне. З любоўю да праўды. О, так скажа, і дакажы, што не так. Да, як тут так пераканаць, што гэта неправда? І пробаш не можа сказаць, ах, ты так мне сказаў, що я табе забараняю прыступаць да камуніі. Не, ён да суда можа падаць, і ў судзе там гэта ўсё, што ачарняюць, і потом, што вось трэба пакараць, і так далей, і так далей. І так далей, і так далей. Але сам пробаш не можа сказаць, що я табе забараняю хай да камуніі, дуры галавы. Не можа. То значит, па сутнасці ў гэтым моманце няма магчымасці пробашчу забараняць ввогуле. Так, то есть, бо вернік можа быць караны толькі за тыя злачынствы, якія прадугледжаны правам. А гэта злачынства не прадугледжана правам. І ўсё. Але пробаш не можа таксама караць, бо не мае такого права. Это ўжо іншая справа. Але часамі пробашчы лічу, што яны ўсе правы маюць. Больш папа. Такая таксама бывае. Але сам факт. Напрыклад, нехта перайшоў дарогу на чырвонае святло, пробашчыў за гэта не можа пакараць. Бо гэта зусім іншае заканадаўства, зусім іншае. Гаішнік іх кустах стаіць, можа за гэта пакараць, пробаш не можа. Бо гэта можа нават быць не грахом. Это ўжо іншая справа. З маральнага пункту гледжання. Далей, 222. Вернікі маюць абавязак дапамагаць касцёлу ў яго патрэбах, каб ён меў тое, што патрэбна для справавання Божага культу для выканання справ апостальства міласэрнасці, а таксама для годнага ўтрымання распарадчыкаў. І гэта тое, што называецца пятая касцёльная заповедь. Прабачце, як гэта 222, параграф 1. Вельмі важная рэч для нашых святароў. Так. Яшчэ будзе другі параграф, чакайце. Яшчэ ёсць першы толькі, да? То есть маеце абавязак дапамагаць касцёлу ў яго патрэбах, так? Каб ён меў тое, што патрэбна для справавання Божага культу, для выканання справ апостальства міласэрнасці, а таксама для годнага ўтрымання распарадчыкаў. Мне здаецца, што з культам гэта больш-менш зразумела. Годна, тут уже святары вельмі часта самі прыкладаюцца вельмі моцна дзеля таго, каб годна. А вось я бы хацеў, можа, закрануць гэта другое. Вось учынкаў міласэрнасці. Справа апостальства міласэрнасці, утрыманне розных, таксама харытатыўных спраў. Так, карытас, напрыклад. Напрыклад, нейкія іншыя, любыя іншыя справы. Ясна. Радыё Марыя. Радыё Марыя, напрыклад, так. Католік бай, і так далее, і так далее. То есть, усё, што ў касцёле накіравана на ажыццяўленне спраў апостальства. Што такое апостальства касцёла? Евангелізацыя. Евангелізацыя, вяшчэнне добрай навіны. Тут пад гэта ўсё можна прыцягнуць. Да? І таксама справы міласэрнасці таксама вельмі абшырныя ў касцёле. Да, то есть, па сутнасці, да, то есть для гэта і наогул, калі мы гаворым навошта касцёлу сродкі матэрыяльны, і заўсёды ў пятай кнізе пастаянна паўтараецца, да, для справавання Божага культу, для справ апостальства міласэрнасці, для годнага ўтрымання распарадчыкаў. Гэта заўсёды вось гэтыя тры мэты яны праз увесь кодэкс праходзяць. І па сутнасці гэта накладаецца на вернікаў. На ўсіх. На ўсіх. І таксама на святароў, на біскупаў і так далей. На ўсіх вернікаў. Больш таго, вернікі таксама
абавязаны садзейнічаць ажыццяўленню хрысціянскай справядлівасці і, памятаючы наказ пана, дапамагаць бедным з уласных сродкаў. Я только не занадта разумею вось гэта апошняе адносне бедных, бо гэта да каго? Бо у нас дзяржава бедная. Ну, гэта ўжо я разумела, ўжо, напэўна, нейкі... Я як паглядзеў наш доўг дзяржаўны, зразумеў, што ён перавышае ўсе мае даўгі разам узятыя. Вось, поэтому, конечно, это понятие больш суб'ектыўнае, но, але, ну, кожны вернік, так, павінен памятаць аб гэтым абавязку, што я, перадусім, не для сябе жыву, толькі для сябе. Заўсёды ёсць людзі бяднейшыя. І я маю, і кодекс падкрэслівае, з уласных сродкаў, з уласных даходаў. Это вельмі важна. Вельмі часто любім дапамагаць там чужым коштам, кажам, быць добрымі, да. Часцей за ўсё. Часцей за ўсё і прасцей за ўсё, да. Але з уласных сродкаў, нешта сваё, часамі свой час можа ахвяраваць, часамі сваё нейкія уменні, свае нейкія іншыя сваю працу ахвяраваць, менавіта з уласных сродкаў, тое, што маё, ахвяраваць для, ну і кажам, для касцёла, для бедных, ахвяраваць для менавіта ажыццяўлення хрысціянскай справядлівасці. Ось. Далей, і ажыццяўленне сваіх правоў як індывідуальна, так і з'яднаўшыся ў супольнасці, вернікі павінны мець на ўвазе супольнае дабро касцёла, а таксама правы іншых людзей і свае абавязкі перад ім. Можа, тое, што вы казалі на пачатку, да, то есть заўсёды ёсць правы аднаго чалавека, яны сутыкаюцца з абавязкамі іншага. Да, так вось, выконваючы свае правы, выконваючы свае абавязкі, мы павінны памятаць, вось, кажа, свабода заканчваецца там, дзе свабода аднаго чалавека заканчваецца там, дзе пачынаецца свабода іншага. Вось, і гэта, напэўна, патрэбна вось эта хрысціянская мудрасць, каб гэта бачыць, каб гэта разумець, бачыць абавязкі і правы іншых людзей. Да? Можна сказаць, што я маю права да таго-то і таго-то. Ну, але ўсе гэтыя правы ў канчатковым разрахунку і так накіраваны на супольнае дабро касцёла. А супольным дабром касцёла, наколькі я разумею, з'яўляецца сам Езус Христус. Так. Абсалютным дабром. Так, абсалютным дабром, но это уже такое, это уже не кананічнае. Маральнае. Это уже маральнае больш. Так. Кананісты пра Езуса Христа мала гавораць. Вось. І касцёльная ўлада мае права кіраваць ажыццяўленнем правоў, якія належаць вернікам, беручы пад увагу супольнае дабро касцёла. То значит, яно мае права таксама змяняць. Значит, кіраваць. Вот менавіта кодекс гаворыць кіраваць. Напрыклад, мы казалі, кожны мае права там моліцца ў сваім абрадзе, напрыклад, у сваёй мове. Але не заўсёды гэта магчыма. Не заўсёды ёсць магчымасць. Да? Понятно, што калі застанецца група 500 чалавек вернікаў без святой мшы для таго, каб для двух адправіць святую мшу на англійскай мове. Ну, понятно, што тыя, хто на англійскай мове размаўляюць, іншых не ведаюць, маюць да гэтага права. Але тыя 500 чалавек таксама маюць права. І вось тут кіраванне гэтымі правамі належыць да касцёла. Вот да кампетэнтнай касцёльнай улады. Гэта таксама з свайго абрада, сваёй духоўнасці і вось тых іншых правоў, якія мы казалі. Да? То есть вось гэтыя справы павінны вось заўсёды быць, ну, баланс гэты павінен быць. Не то, что право кожнага чалавека, ну, не абсалютна, то, што мы ўжо казалі. Да? То есть, понятно, яно ёсць, вось, але трэба заўсёды глядзець на іншага чалавека, якое дабро з гэтага выходзіць. Да? І ці гэта ўсё садзейнічае дабру касцёла, ці я, калі выканую это права для двух чалавек, будзе больш зла і граху, і невядома яшчэ чаго ў тым свеце. Ну так. Разумею. Дзякую шчыра. Хацеў бы падзякаваць і ад свайго імя, і ад імя таксама вас, нашы дарагія радыёслухачы, ксяндзу Дмітрыю, бо сапраўды я нават, будучы тутай, сапраўды вельмі шмат даведваюся. Вось, і дзякую вам за гэта, што тлумачыце, за тое, што знаходзіце час прыходзіць да нас. Маю надзею, што сустрэнемся ў наступную пятніцу таксама і далей будзем працягваць разважанне над кодэксам кананічнага права. Похвалёны Езус Христос. Навекі вечныя.